Добрый дзень, паважаныя беларусы. Сёння 21 люты, дзень роднай мовы. Па традыцыі, у гэты дзень мы пішам дыктоўку. Сёння мы будзем пісаць вельмі важны тэкст, прыняты беларускімі адраджэнцамі ў 1918 годзе. Кароткі гістарычны экскурс. Пасля таго, як бальшавікі разагналі беларускі кангрэс, які адбыўся ў 17 годзе у снежні месяцы, яны кінулі ў турму выканаўчы камітэт кангрэса. Але 16 лютого пачаўся нямецкі наступ, 19 лютого бальшавікі ўцеклі ў Смаленск, і 19 лютага беларускія адраджэнцы выйшлі з турмы. Як толькі яны выйшлі з турмы, яны аб'явілі, што бяруць уладу ў Менску ў свае рукі і стварылі беларускі ўрад, які называўся Народны сакратарыят Беларусі. І вось Народны сакратарыят Беларусі выпусціў першую устаўную грамату. І вось тэкст гэтай першай устаўной граматы будзе нашай дыктоўкай. Я спачатку прачытаю увесь тэкст, потым я буду чытаць па сказах. Спачатку я чытаю поўны сказ, а потым па частках. Потым, калі мы напішам увесь тэкст, я прачытаю яго яшчэ раз у канцы. І так, чытаем тэкст і пішам дыктоўку. Першая устаўная грамата да народаў Беларусі. Першая устаўная грамата да народаў Беларусі. Родная старонка наша апынулася ў новым цяжкім стане. Кропка. Родная старонка наша апынулася у новым цяжкім стане. Дзе цяпер улада, што была тут, няведама. Мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкімі войскамі. Дзе цяпер улада, што была тут, няведама. Мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкімі войскамі. Кропка. Мы павінны ўзяць свой лёс ва ўласныя рукі. Мы павінны ўзяць свой лёс ва ўласныя рукі. Кропка. Беларускі народ павінен здзейсніць сваё права на поўнае самавызначэнне, а нацыянальныя меншасці на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Беларускі народ павінен здзейсніць сваё права на поўнае самавызначэнне, а нацыянальныя меншасці на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Кропка. Правы нацыі павінны знайсці сваё здзейсненне шляхам склікання на дэмакратычных асновах устаноўчага сойму. Правы нацыі павінны знайсці сваё здзейсненне шляхам склікання на дэмакратычных асновах устаноўчага сойму. Кропка. Але і да склікання устаноўчага сойму уся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, якія на ёй жывуць.
але і да склікання устаноўчага сойму уся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, якія на ёй жывуць. Кропка. Выканаўчы камітэт Рады першага усебеларускага з'езду, папоўнены прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы мэту з'езду, абвяшчае сябе часовай уладай на Беларусі для кіравання краем і склікання як можна хутчэй усебеларускага устаноўчага сойму на аснове агульнага, простага, роўнага, тайнага і прапарцыянальнага выбарчага права для усякага дарослага, не лічучыся з нацыянальнасцю, вызнаннем і родам. Выканаўчы камітэт Рады першага усебеларускага з'езду, папоўнены прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі, нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы мэты з'езду, абвяшчае сябе часовай уладай на Беларусі. Выканаўчы камітэт Рады першага усебеларускага з'езду, папоўнены прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі, нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы мэты з'езду, абвяшчае сябе часовай уладай на Беларусі для кіравання краем і склікання як можна хутчэй усебеларускага устаноўчага сойму на аснове агульнага, простага, роўнага, тайнага і прапарцыянальнага выбарчага права для усякага дарослага, не лічучыся з нацыянальнасцю, вызнаннем і родам. Кропка. Часовую народную уладу краю, якая ставіць сабе мэтай абарону і зацверджанне заваяванняў рэвалюцыі, будзе здзейсняваць створаны намі Народны сакратарыят Беларусі, які ад гэтага дня пачаў выконваць свае абавязкі. Часовую народную уладу краю, якая ставіць сабе мэтай абарону і зацверджанне заваяванняў рэвалюцыі, будзе здзейсняваць створаны намі Народны сакратарыят Беларусі, які ад гэтага дня пачаў выконваць свае абавязкі. Кропка. Персанальны склад сакратарыяту
будзе апублікаваны пасля. Персанальны склад сакратарыяту будзе апублікаваны пасля. Кропка. Дадзена у Менску беларускім 21 у дужках 8 лютага 1918 года. Дадзена у Менску беларускім 21 у дужках 8 лютага 1918 года. Кропка. Выканаўчы камітэт Рады усебеларускага з'езду. Выканаўчы камітэт Рады усебеларускага з'езду. Цяпер чытаю увесь тэкст. Першая устаўная грамата да народаў Беларусі. Родная старонка наша апынулася ў новым цяжкім стане. Дзе цяпер улада, што была тут, неведама. Мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкімі войскамі. Мы павінны ўзяць свой лёс ва ўласныя рукі. Беларускі народ павінен здзейсніць сваё права на поўнае самавызначэнне, а нацыянальныя меншасці на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Правы нацыі павінны знайсці сваё здзейсненне шляхам склікання на дэмакратычных асновах устаноўчага сойму. Але і да склікання устаноўчага сойму уся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, якія на ёй жывуць. Выканаўчы камітэт Рады першага ўсебеларускага з'езду папоўнены прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы мэты з'езду, абвяшчае сябе часовай уладай на Беларусі для кіравання краем і склікання як можна хутчэй усебеларускага устаноўчага сойму на аснове агульнага, простага, роўнага, тайнага і прапарцыянальнага выбарчага права для усялякага дарослага, не лічучыся з нацыянальнасцю, вызнаннем і родам. Часовую народную уладу краю, якая ставіць сабе мэтай абарону і зацверджанне заваяванняў рэвалюцыі, будзе здзейсняваць створаны намі Народны сакратарыят Беларусі, які ад гэтага дня пачаў выконваць свае абавязкі. Персанальны склад сакратарыяту будзе апублікаваны пасля. Дадзена ў Менску беларускім 21 у дужках 8 лютага 1918 года. Выканаўчы камітэт Рады усебеларускага з'езду. Віншую вас, дарагія беларусы, з напісаннем дыктоўкі. Я думаю, карысна для вас будзе і сама інфармацыя, якую вы пачулі, і тое, што вы напісалі і папрактыкаваліся ў сваёй роднай беларускай мове. Жыве Беларусь!